У Беларусі чарговы раз прылятаюць амерыканцы, спрабуюць вызваліць усіх палітвязняў, хоць мэты Амерыкі куды больш шырокія, сустракаюцца з Лукашэнкам. І тут ёсць праблема. Ці з тым яны сустракаюцца? Падобна, што ў Беларусі ёсць сілы куды больш уплывовыя, чым Лукашенка, якія могуць стаць для Александра Рыгоровича ўвогуле фатальнай праблемай. У эфіры «Карані праблема» ўсіх вітаю. Госці студыі экс-палітзняволеная палітолог па адукацыі Ірына Шчасная. На сувязі з намі экс-палітвязень, палітык Павел Северынец. Добрый день. Захаваю інтрыгу ў пачатку праграмы. На наступным тыдні адзначаецца Дзень волі, галоўнае нацыянальнае свята беларусаў. Якія б у вас не былі палітычныя погляды, калі б не адбылося тых падзеяў 25 сакавіка 1918 года, не было б ні БССР, не было б сённяшняй Беларусі. Мы б сёння не гаварылі па-беларуску, таму гэта галоўнае нашае свята. Спадарыня Ірына, а ці можа здарыцца такое, зараз рэальна закруціліся, запусціліся геапалітычныя працэсы? Беларусь таксама ў гэтай віхуры, што праз год Дзень волі будзе адзначацца шырокай у Беларусі. Тэарэтычна можа быць усё, але на маю думку гэта немагчыма, таму што зараз я не бачу нейкіх прыкметаў таго, што такі кароткі тэрмін як год можа цалкам нешта змяніць. Па-першае, не бачна прыкмет адлігі лібералізацыі, па-другае, трываюць рэпрэсіі, якія ёсць падмуркам улады 2020 года, такія грунтоўныя. І падтрымка з боку Расіі рэжыма. І каб нешта было хістка ў гэтых напрамках, я гэтага не бачу, прынамсі. Таму, будуць нейкія дробныя падпольныя акцыі ў Беларусі, якія ніхто не заўважыць, акрамя тых, хто сам святкуе. А свята, канешне, будзе ў дыаспарах. Спадар Павел, маі этой ўвогуле ідэі. Гэта ідэі пацыента з бальнічнай палаты. Я тут хварэў, піў таблетку, напісана, што легітымная, можа, нейкі псіхатроп, ці праз год можа здарыцца тое, пра што я казаў. У рэальнасці тое, пра што вы казалі, Евген, можа здарыцца літаральна днямі. А я яшчэ валізы не купіў. Слухайце, цікава. Можа быць, але для гэтага мы, беларусы, павінны быць падрыхтаваныя. Калі мы не будзем гатовыя, думаю, што гэтага можа і не адбыцца і пры нашым жыцці. Дык вось, што ж адбываецца? У Венесуэле, у Іране, на Кубе рэжымы ўжо хістаюцца. Паляць офісы камуністычнай партыі, іранцы вывешваюць сцягі Ізраіля, в Венесуэле вызваляюць палітычных вязняў, Беларусі рыхтуюцца вызваляць палітычных вязняў. Усё это хвалі свабоды па ўсім свеце. І гэтыя хвалі, яны кранаюць сэрца такім таямнічым чынам, што народы і нацыі падымаюць галаву. Тыя, хто пад прыгнётам дыктатураў, яны раптоўна ачомваюцца і разумеюць, што прыйшоў час. У іх ёсць шанец. І калі мы, беларусы, будзем гатовыя, вельмі можа быць, што Гасподзь Бог у гэты час, у весну, улетку, праз год, праз 2 гады, у агляднай будучыні зменіць для беларусаў літаральна ўсё. Рэжым можа абрынуцца вельмі хутка. Таталітарныя рэжымы, аўтарытарныя рэжымы, яны руйнуюцца надзвычай хутка, так што ніхто і не чакае. І магутныя рухі, якія мяняюць аблічча гісторыі, яны таксама з'яўляюцца на першы погляд ніадкуль. 30 гадоў таму пачалася вясна 96. Я быў тады студэнт, ніякіх прыкметаў таго, што тут будзе зараз вялізная хваля, не было. Здавалася, хваля беларускасці, якая з атрыманнем незалежнасці нарадзілася, ўжо згасла, тухла на мітынг, дзе выступалі, напрыклад, Быкаў і Зінон Пазняк, прыходзіла 300 чалавек у цэнтры Менску. Это пры дэмакратыі, так сказаць. І вось тут раптам десяткі тысячаў беларусаў выходзяць патрабаваць незалежнасці. Менская вясна. В 2020 годзе пратэсты таксама, здавалася, пачаліся проста літаральна з такім размахам, якога не чакаў і не бачыў дагэтуль у Беларусі ніхто. Усё бывае ў першы раз. Руйнаванне рэжыму ў Беларусі таксама, на мой погляд, будзе досыць такім імклівым, ашаламляльным, нечаканым, таму чакаць яго можна ўжо ў агляднай будучыні. Але, паўтаруся, вельмі шмат што залежыць ад нас саміх. Я веруючы і веру ў тое, што Бог дае
нам адказнасць за краіну толькі тады, калі мы гатовыя. Пакуль я гатоўнасць беларусаў ацаніў адсоткаў на 70-80. Пакуль толькі Віктор Бабарыка гатовы, такі ўжо нацыяналюга. Божа мой, не па маёй натуры. Ну, спадарыня Ірына, я просто чую вот этой пах этих кубінскіх кастрышаў, нешта будзе. Самае галоўнае, мы тут записывалі праграму, нічога не мянялася. Такая была сітуацыя. Беларусь на важных ролях была ўцягнутая вось у вялікі геапалітычны канфлікт, які не развязваўся. І вось зараз просто вось волей-неволей Трамп запусціў такія працэсы, што развязка будзе і змены будуць у Беларусі. І вось гэты візіт амерыканцаў у Беларусь – это тое, на што варта звяртаць увагу. Злучаныя Штаты ўзяліся за ўмацаванне часткова страчаных геапалітычных пазіцый. Па розных краінах яны дзейнічаюць рознымі метадамі. І ўжо зразумела, шмат дзе адбудуцца змены. Беларусь таксама ў амерыканскім фокусе. Да якой геапалітычнай арыентацыі насамрэч схіляюцца беларусы сёння? Люди говорят, ну так, Европа. Вось, Европа гэта добра, дарогі, магазины, школа, адукацыя, фінансы, тэхналогіі і так далей. Але Европа нас не хоча. Люди говорят, так, Россия своя, мова, там лёгка даехаць, заробкі і гэтак далей. Але Россия агрэсар. У сітуацыі гістарычнага раздарожжа, да яшчэ і пад рэпрэсіўным гнётам, атрымаць дакладную сацыялогію з Беларусі датычна настроя ў грамадстве немагчыма. Але прафесіяналы бачаць цікавыя тэндэнцыі. Напрыклад, наконт так званых прарасейскіх настрояў. Наконт России можно сказать, что існуе такі феномен тактычнай геапалітычнай любви. Что я имею на увазе? Люди говорят так, мы зараз павінны трохи покахать, полюбить Россию, тому, что, каб не было Маріуполя. Разумееце? Трэба трошки полюбіць. Амерыканцы, якія відавочна намераныя пашыраць уплыў на беларускім гаўбцы, цудоўна разумеюць, што тактычная геапалітычная любоў можа імкліва змяніцца. Трампісты ў выпадку Беларусі пакуль робяць прагматычную стаўку на абдымкі з дыктатарам. Я думаю, что США в первую очередь заинтересованы в том, чтобы Беларусь сохранила свою независимость. Пусть пока с диктатором во главе, но, по крайней мере, это национальное государство, которое в перспективе может стать демократическим. Но в данном случае Европа ведет себя по-другому. Видите, она конфронтацию устраивает с Лукашенко. Там. Краіны Еўразвяза сапраўды прытрымліваюцца іншай стратэгіяй, чым Штаты, пагражаючы Лукашэнку гаагскім трыбуналам. Следства за злачынствы перад чалавечнасцю ў міжнародным крымінальным судзе зусім нядаўна, але пачалося. У свеце існуе шмат дыктатараў, аўтарытарных кіраўнікоў, але ўсё ж такі толькі на адзінак ёсць вось такія расследаванні. І гэта той статус, які крытычнай волі потым не зменіць. Гэта класная магчымасць нават для былых паплечнікаў Лукашэнкі пазбавіцца ад яго вось гэтай таксічнай спадчыны. Што праўда, сцэнар дыктатар Беларусі ў Гаазе сёння не выглядае прыярытэтным. А што тычыцца Лукашэнкі і амерыканцаў, то стратэгічныя мэты датычна Беларусі прытойваюць вялікую інтрыгу. Спадар Павел, якія вашыя чаканні ад дзеянняў амерыканцаў? Мае чаканні ад дзеянняў амерыканцаў гэта не толькі вызваленне чарговай партыі палітзняволеных, хаця і гэта вельмі важна, але гэта і дамовы, пра якія не распавядуць у навінах і не скажуць перад камерамі тыя, хто вёў перамовы. Мяркуючы па ўсім, амерыканцы сапраўды заняліся перафарматаваннем усяго свету. Тут бачная планетарная стратэгія, Куба, Венесуэла, Іран, это ўсё просто ахоп на ўсю планету, і Беларусь, безумоўна, у гэтым эфекце даміно таксама ёсць. Нездарма Трамп, ён не так-то проста раздае такія ацэнкі, гаворыць пра Беларусь, згадвае пра Беларусь, адказвае на пытанні пра Беларусь такім упэўненым тонам. Штосьці там, канечне, ёсць. І думаю, што у гульні, якую вядзе Трамп супраць асноўных геапалітычных супернікаў Амерыкі, Китая і Расіі, Беларусі прызначанае асаблівае месца. Тут можна пачаць ад беларускага балкона стратэгічнага у сітуацыі вайны з Украінай. Тут можна згадаць і пра тое, што гістарычна Беларусь была ключом да расійскай імперіі, менавіта ў ёй, у Беларусі вырашаліся лёсы расійскай імперіі, руйнавалася яна тут, аднаўлялася яна тут. Тут сапраўды найбліжэйшыя
шлях да ўдару на Маскву, так сказаць, і не толькі ў вайсковым плане, але яшчэ і ў культурным і ў ментальным. Таму я думаю, што па Беларусі вельмі сур'ёзная стратэгія. Еўразвяз выконвае ролю кепскага паліцэйскага, ён трымае прынцыповую пазіцыю зняцця ніякіх санкцый без дэмакратызацыі, а амерыканцы, яны добры паліцэйскі, і добры паліцэйскі ў такой гульні галоўны, то бок менавіта ён вызначае, як пойдзе гульня. І вось амерыканцы зараз падобна на тое, што сваім рычагом, сваім уплывам вельмі істотна сітуацыю зрушваюць. Яны ведаюць, што трэба Лукашэнку, думаю, што там сур'ёзна заняліся гэтым пытаннем, пралічылі ягоныя хады, і будзе спроба пасунуць Лукашэнку, адарваць яго з таких маскоўскіх абцугоў. Масква гэта разумее, і вось чаму яна дае такія вокрыкі. Просто так расейцы такіх рэчаў не робяць, яны не ўпэўненыя, што Лукашенко намертва ў абдымках Расіі. Спадарня Ірына, вы чакаеце, што літаральна тыдзень-два выпускаюць усіх палітвязняў, пацяпленне рэпрэсіўнага клімата, разам з сонейкам проста мяняецца краіна, перспектывы, там у будучым амерыканскія інвестыцыі, добрыя дарогі ў Беларусі і гэтак далей, што вот все мяняецца. Што вы думаеце? Шчыра кажучы, я гэтага не чакаю, хаця апошнім часам у сувязі з гэтым амерыканскім візітам ходзіць шмат размоў, шмат чутак, нехта называе лічбы там 200 чалавек выпусціць, нехта кажа пра 500 чалавек. Я мяркую так, гэта будуць нейкія гуманітарныя спіскі, гэта будуць людзі, тэрміны якіх уже падыходзяць да канца, ну, магчыма, да 200. Разам з тым, дадзены амерыканскі візіт не спыніць рэпрэсіі ў Беларусі, таму што яны ідуць, мне падаецца, яны не тое, што ідуць павольна, яны нарастаюць. Мы кожны дзень чытаем навіны пра Гаюн, мы бачым, што з выданнямі кніжнымі адбываецца, нейкія там былі арэшты хрысціянскіх сямей, то бок у рэпрэсіўную машыну ўцягваецца ўсё больш і больш катэгорый грамадзян. Таму я не ачікваю чагось там дужа рэзкага ад гэтага візіту. Рэжым будзе выкарыстоўваць амерыканцаў у сваіх мэтах, гэта нейкія і знешнепалітычныя моманты, ну і, канешне, магчыма ж, фінансавыя. Што датычыцца саміх амерыканцаў, то тут я салідарна з Паўлам. Канешне, яны будуць намагацца неяк перафармаціраваць палітычную сітуацыю ў Беларусі на сваю карысць. Складваецца ўражанне, што Александр Лукашенко, з якім амерыканцы сустракаюцца, што ён ужо ўсё, проста медыйны персанаж, што ён не можа, што ён нават не дыктатар. Памятаеце, ў 21 годзе былі такія спісы Юрыя Воскресенскага па палітвязнях. Я думаю, Ірына, вы там былі. Мы сидзелі з Паўлам. Да, вы, напэўна, былі ў гэтых спісах, і мы чакалі вот восень 21 года, вызваленне палітвязняў, адбудзецца все, Воскресенскі там падрыхтаваў гэтыя спісы. Бах, гэтага не здараецца. Потым там Макея забіваюць і гэтак далей. У чым справа? Ну, здавалася б, ужо час прыспеў. Сёння зноў ён гаворыць пра вялікія здзелкі і гэтак далей, і што вот выпускаць, і з еўразвязам адносіны паляпшаць. Выпусці Андрэя Пачобута. Не выпускае. Не даюць. Так можа быць, Лукашенко не дыктатар. Можа быць, ужо і ўлады паўнавартасныя ў Беларусі ён не мае. А хто гэтую ўладу мае? Хто зацікаўлены, хто не зацікаўлены ў амерыканцах, а зацікаўлены у тым, каб працягвалася сённяшняя сітуацыя ў Беларусі? Унутраныя войскі МУСРБ, якімі кіруе генерал Карпенкоў, вельмі таленавіты пракрамлёўскі бесчалавечны генерал, уплывовая асоба, якая можа абразіць Лукашэнку, яму за гэта нічога няма. Значыцца, ненавідзець Церцеля, кіраўніка КДБ, зняць этого Карпенкова абсалютна не могуць. І вось навіны з афіцыйных крыніц рэжыма за мінулы тыдзень. Значыцца, атрад «Буран» з Гомельскай вобласці, там стваралі атрады спецназа пры ўнутраных войсках, 13 атрадаў. Хтосьці думаў, там нейкія дзесяткі чалавек у гэтых атрадах, а там мінімум сотні. Атрад «Буран» з Гомельскай вобласці ўжо трансфармаваўся ў цэлую вайсковую часць афіцыйна. Там колькасць людзей будуць даводзіць там мінімум 1000 чалавек. Спецназаўцаў, не якіх-небудзь там, ведаеце, это сур'ёзная сіла. Атрад «Шторм» з Берасцейскай вобласці плануюць у хуткім часе перафарматаваць у вайсковую часць. З агнямётамі, кулямётамі, дронамі, БТРамі, гранатамётамі.
13 таких вот, значится, вот этих отрядов, войсковые части, это уже параллельная армия. Вот говорить нема про кремлевской армии в Беларуси, ну, российских сил, контингентов, коли ласка, яны уже есть. Спецназ, який може переехать Лукашенку, и вот это вот регулярные силы лукашенковских войсков, які есть у Беларуси. Уже этот сценар вот подрыхтовали, можно сказать. Что вы думаете про мои разваги, что в Беларуси галоўны уже не Лукашенко? Спадар Павел. Пакуль яшчэ, думаю, галоўны Лукашенко, але, канешне ж, Москва выкарыстоўвае ўсе інструменты для того, каб павязаць яго па руках і нагах і зрабіць так, каб ён не дзёрнуўся ў вырашальны момант. Падобную спробу яна прадпрымала і перад 2020 годам, калі, памятаеце, былі перамовы адносна здачы беларускай незалежнасці. Ну, але зараз, магчыма, дзейнічаюць ужо на ўсіх накірунках, і на эканамічных, і на юрыдычных, і, канешне ж, на вайсковых. Запросто можа быць так, што сілавікі дамовіліся, там ёсць ужо нейкая змова з мэтай у нейкі момант, калі Лукашенко раптам дзёрнецца насустрач захаду альбо ад Расіі, яго, так сказать, паставіць на месца альбо наогул прыбраць шахматнай дошкі. Такое запросто можа быць, і я думаю, цалкам маюць грунт размовы пра тое, што унутраныя войскі, апарат Міністэрства ўнутраных справаў, можа быць і Міністэрства абароны, там маюць такія капітальнейшыя, грунтоўныя, прарасейскія сілы, магутнасці, можа быць нават літаральна такія коды, па якіх ну, просто на працягу некалькіх хвілін уводзіцца ў дзеянне сцэнар прыбірання Лукашэнкі. Москва зараз мае такія магчымасці, якіх не мела, ну, напэўна, гадоў 30 у Беларусі. Гэта магчымасці, паўтаруся, і вайсковыя, і асабістыя, і ў першую чаргу это з боку сілавікоў. Таму, можа быць, это сапраўды зараз для яго найважнейшая пагроза. Баяцца Лукашенко баіцца ў першую чаргу беларускага народа, баіцца яго больш, чым сілавікоў, больш, чым Амерыкі, Еўропы і нават больш, чым Масквы. Але як доўга ён глядзеў на эту пагрозу з беларускага народа, глядзеў, як у бездань, якая пагражае яго паглынуць, вось не адчуў з-за спіны, так сказаць, ужо выглядваюць і гатовыя яго прыпарадкаваць. Думаю, тут развагі грунтоўныя і маюць пад сабой самыя сур'ёзныя падставы. Спадарня Ірына, генерал Карпянкоў да вас в камеру прыходзіў ці не? Не бачыла. Ну вот эта асоба, які развёў рэпрэсіі, ну вот умеет дасягаць выніку па самых розных кірунках. Ужо яго спісвалі з рахункаў да 2020 года. Асоба нумар 1 сёння ў сілавым блоку. Давайте шчыра вот гаварыць. Все пачыналася з атрадаў з вагнераўцамі, а зараз усё набыло вельмі сур'ёзны паварот, і ні КДБ, ні Лукашенко нічога не могуць зрабіць. Ён глядзіць на Церцеля і думае: ненавижу цябе, вот ты не беларус, не рускі, іншай нацыянальнасці, не наш, не павінна цябе быць. Церцель пра это ведае. Ён глядзіць на Лукашенко і думае: стары хворы чалавек, твой час мінуў. І калі і нейкія ты справы вядзеш з амерыканцамі, і ў нейкі момант вот этим спецназаўцам паступіць заданне, што Александр Лукашенко совершил госизмену, мы должны его ликвидировать. Хто асоба нумар 1 у Беларусі, на вашу думку, сёння? У плане рэальнай вось улады, уплыву і гэтак далей. Ну, глядзіце, па некаторым прыкметам ўсё ж такі сілавы блок ён лаяльны. Гэта, канешне, Карпенко, пра якога мы ўжо казалі, там цалкам прарасійскія настроі і свае гульні, як з гэтымі вайсковымі часткамі. Але ж ёсць і іншыя структуры. Так, ёсць такая небяспечная звязка, як апора рэжыма на Крэмль, як палітычная, так і эканамічная, і таксама ж людзі Крэмля з боку сілавога блока ў Беларусі. І тут Павел слушна кажа, што гэта можа спрацаваць па загаду Пуціна ў любую хвіліну. То бок, ситуация такая, для што, можна сказаць, ён сам сваімі рукамі выбудаваў сабе тую самую пастку, у якой зараз знаходзіцца. Таму што авантюры Крэмля, яны даволі непрадказальныя, яны даволі жорсткія, і сітуацыя можа змяніцца калі заўгодна. Калі заўгодна? Праз месяц, праз дзень. Тым больш, што вы самі сказалі пра гэтых сілавікоў. Прарасійскія, пракрэмлёўскія, але не праамерыканскія. І вось гэты момант, калі ўжо што-то трэба вырашаць па вялікай здзелцы,
І ось тут можа здарыцца сутыкненне. Добрая навіна ў тым, што сітуацыя ідзе да развязкі. Аперацыя амерыканцаў па Іране волей-неволей. Можа быць, там яны не разумелі да канца таму, што ўвязваюцца, але гэта у тым ліку удар па, это ж важны шалец вось і зла. Гэта ў тым ліку удар па Кітаі, па Расеі, і гэта азначае, што пэўныя сцэнары, якія, магчыма, задумвалі там праз 10 год, калісьці ў будучыні, Тайвань, там ці краіны Балты, што это все можа актывавацца найбліжэйшым часам. Спадар Павел, як вы думаеце, вось гэта геапалітычная заваруха, дзе Беларусь, стратэгічна важная дзяржава. Чым это для Беларусі рэальна скончыцца? Таму што мы размаўлялі з Зенонам Пазняком пра розныя сцэнары. Увод кантынгента ў Беларусь, новая вайна ў кірунку Балтыі, ядзерныя сцэнары, там варыянты анексіі. От Пазняк кажа, што на все на это трэба звяртаць увагу, но ён асабіста лічыць, што апакаліпсісу ў Беларусі не здарыцца. А як вам падаецца? Ну, я з увагай чытаў і Міколу Статкевіча, які пра гэта адкрыта гаворыць, чытаю і Зенона Пазняка, безумоўна. Тут моя пазіцыя бліжэй да пазіцыі Зенона. Мне здаецца, што Масква не будзе выпальваць сваю гасцёўню, якой яна лічыць Беларусь, таму што адсюль там 700 кіламетраў да Масквы літаральна, нават вецер можа падзьмуць так, што сама Масква і Крэмль апынуцца пад радыеактыўным воблакам. Таму мне здаецца, яны будуць устрымлівацца ад гэтага. Яны зараз у вельмі кепскай сітуацыі, яны загрузлі ва ўкраіне, і ў іх дынаміка зусім кепская. То есть яна ідзе зваротная, нема прасоўвання па фронте практычна, нават дзе-нідзе адступленні, а ў амерыканцаў дынаміка проста шалёная на гэтым тле, то бок яны кожны месяц робяць аперацыі з шырокім размахам, это выклікае эфект даміно, сыплюцца там прарасейскія, пракітайскія актывы, сыпецца военная магутнасць і ўплыў, просто вось там абнуляецца нават у некаторых рэгіёнах. І бачна, што гэтая сіла, яна ўгрунтаваная, амерыканцы маюць шмат рэсурсаў, яны маюць шмат грошай, яны маюць значна больш шырокія магчымасці ў вайсковым плане. Бачна, што яны пачакалі, пакуль Расея знесіле, пакуль Кітай, так сказаць, вызначыцца з акуратнай пазіцыяй, сваёй асцярожнай пазіцыяй, не ўвязвацца, і яны пайшлі ў наступ. Таму сапраўды гэта можа быць вельмі сур'ёзна. Але тут трэба звярнуць увагу на тое, што ў выпадку, калі Пуцін вырашыць маланкавым чынам, так сказать, ставіць Лукашенка на месца, прыбіраць яго ці захопліваць Беларусь, у яго магчымасцяў тут, канечне, на парадак больш, чым у амерыканцаў. І вось тут пытанне да нас, да беларусаў, ці гатовыя мы да таго, што вакно магчымасцяў можа не проста прыадчыніцца, а распахнуцца на росхрест. Ці гатовыя мы да таго, каб выйсці шчыльнымі радамі. І тут важна, што якраз у гэтыя дні, у гэты час адзначаецца Дзень волі, і мы, беларусы, можам выйсці з чырвона-белымі сцягамі, сказаць, мы ёсць, паказаць, як нас шмат па ўсім свеце. Ну і каб у Беларусі сэрцы з надзею затрапяталі, натхніліся людзі. Вось гэта ўсё вельмі патрэбна. Можа быць такі час мы і перажываем. Гэтая вясна гэтаксама можа ўвайсці ў гісторыю. Я правильно, спадар Павел, вас пачуў, што выйти з чырвона-белымі сцягамі ў Беларусі? Не, выйсці з чырвона-белымі сцягамі, дзе беларусы гэта могуць. Там, дзе беларусы не могуць, вось там мы раім, прынамсі, вось цяпер чакаць. Мы раім быць напагатове. Сам Дзень волі ў Беларусі найхутчэй давядзецца проста гучней размаўляць па-беларуску, сміхацца адно аднаму і гуртавацца для святкавання ў сем'ях. Зразумела, што нават за мяжой не ўсе могуць дазволіць сабе стаць пад чырвона-белым сцягам і выказацца. Вось, але урэшце рэшт зразумець, што вось гэты подых часу, подых вясны народаў, якія мы назіраем цяпер, ён у тым ліку і для Беларусі, быць гатовым і для яго, гэта проста абавязак наш, абавязак элітаў, абавязак тых беларусаў, якія вызначаюць штосьці, якія зараз у замежжы, з'яднацца, таму што вельмі можа быць крытычны час, тут вы слушна кажаце, он можа надысці літаральна заўтра, паслязаўтра, і мы ўбачым нейкія маланкавыя змены. Ну вы бачыце, у чым рэч. Можа быць, там распахнецца вакно магчымасцяў, а можа быць і крытычная сітуацыя, што распахнецца вакно магчымасцей перад страшнай безднай і гэтак далей. Спадарыня Ірына, я хачу паскардзіцца. Мне адна чытачка напісала ліст,
кажа, у вас вочы блішчаць, калі вы гаворыце пра вайну, што вы так гэтага хочаце, а мы ў такой небяспечнай сітуацыі. Ну там насамрэч у мяне вочы не блішчэлі. Ад слёз яны ў мяне блішчэлі, але не ад таго, што я хачу. Ад слёз, што ў Беларусі можа здарыцца? Ёсць кепскія сцэнарыі. Як вы думаеце, это геапалітычная заваруха, увага амерыканцаў да Беларусі. Чым это все для нас можа скончыцца? Ой, ну тут гэта кшталту, вось як на гушчы кавы пагадаць, тое ж самае. Сцэнары могуць быць, ну, самае-самае рознае. Ад звычайнай інерцыі, калі ўсё павольна, ідуць рэпрэсіі, працуе сілавы апарат, рэжым трымаецца там на нейкіх там расійскіх датацыях, палітычнай падтрымкі. Да таго, што заўтра загадае Пуцін і скажа, давай праз Беларусь пойдзем у наступ, бо там у нас не атрымліваецца, давай паспрабуем яшчэ раз ракеты з тваёй тэрыторыі пусціць. І тады ўжо будзе не 22 год. Тады ўжо будзе страшна. Будзе беларусам страшна, звычайным людзям, якія жывуць у Гомелі, у Менску, у Хойніках, у Мазыры. Ну, то бок вельмі такі непрадказальны час. У мяне такое адчуванне, што калі паглядзець на мапу планеты, што адбываецца, што гэта ўвогуле нейкі лёсавызначальны час, не толькі для Беларусі, для ўсяго свету. І таму, калі Беларусь знаходзіцца ў арбіце гэтых геапалітычных працэсаў, ну, я б зараз не бралася за нейкія прагнозы і не казала, што дакладна будзе так-то, так-то. Мы ўсе зараз жывём у рэжыме чакання, у рэжыме таго, што набліжаюцца нейкія падзеі, якія цалкам перавернуць наш устойлівы свет і наше ўспрыманне рэчаіснасці, нават рэчаіснасці ў эміграцыі. Паглядзіце, які цікавы гістарычны момант. Я б звярнуў вашу увагу. Мы гаварылі пра вот гэтыя ўнутраныя войскі, які ў нейкі момант проста вот спецназаўцы, я ўпэўнены, падрыхтаваныя. Карпенко умее дасягаць выніка. Это такі чалавек, там рэальна ёсць вынікі ў яго. Яны на прайшоўшым тыдні адзначалі 108годдзе. Всё пачалося з нейкага там атрада турэмшчыкаў у Віцебскай вобласці, спадар Павел, адкуль вы паходзіце. І ў выніку гэтыя турэмшчыкі, яны вот усю дарогу і трымаюць Беларусь у жалезных абцасах, у тым ліку Лукашенко быў турэмшчыкаў, і з крэмлёўскімі куратарамі не даюць рэалізавацца ідэі Беларускай Народнай Рэспублікі. І на наступным тыдні адзначаецца таксама 108годдзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Я ўжо казаў у сённяшняй перадачы пра тое, што наколькі это была важная падзея. Хтосьці там кажа, квазідзяржава, бо не было паўнавартаснай дзяржавы, не атрымалася рэалізаваць. Ну не было б этой БССР, нас бы з вами сёння не было. Вось чаму это настолькі важна. Спадар Павел, я правильно кажу? Слушно. В 1917-18 годах адбываўся гіганцкі геапалітычны злом, вось нешта падобнае, магчыма, наклёвваецца і цяпер. І тады той, хто быў гатовы, ён ухапіў незалежнасць, ён стварыў незалежную дзяржаву. Той, хто не быў гатовы, ну вось наступныя 100 гадоў, так сказаць, трэба чакаць і рыхтавацца да наступнага рыўка. Таму нашаму пакаленню такія шансы марнаваць нельга. Безумоўна, усе мы за тое, каб у Беларусі не было вайны. І крый Божа, каб яна нейкім крылом, нейкім чынам зачапіла Беларусь, прыйшла ў Беларусь. Але калі будзе вось такая ломка, тут усім беларусам трэба разумець, у гістарычным сэнсе нам трэба выжыць як народу, выжыць як нацыя, а дзеля гэтага трэба быць гатовымі. Спадзявайся на лепшае, але рыхтуйся да горшага. Спадар Павел ужо там прыгадваў падзеі Менскай весны ў 90-е гады, калі Лукашенко узурпаваў такі ўладу. Тады вот гэтыя пратэсты не змаглі прывесці да таго, да чаго было б варта. І сёння мы можам мець вялікія праблемы. А вось са святкавання Дня волі, якія вось у вас такія самыя яркія ў жыцці ўспаміны? Ой, насамрэч шмат яркіх успамінаў, таму што я на працягу шматлікіх гадоў старалася не прапускаць ні адно свята. Мы выходзілі ў Менску, выходзілі з сябрамі, потым гулялі пасля свята. Ну, гэта такая была традыцыя наша. Потым прыйшоў 19-20, ковід, я памятаю, забаранілі Дзень волі. Ну, а потым той самы 20, калі мяне ўжо арыштавалі, я памятаю, як мы сидзелі на Валадарцы, у камеры пераважна былі палітычныя. Гэта ўжо 21 год, і набліжаецца 25 сакавіка. І мы тады пастанавілі ў сваёй хаце, выбачаюся, што святу быць.
Вось. І мы вырашылі, што ж мы будзем рабіць. Ну і такі вось стварылі план, што мы ўсе апранем белыя цішоткі, павяжам валасы папяровую чырвоную кветку, на белой сурветке на стол положым БЧБ пасцілу, тую знакамітую, і ўсё гэта будзе адбывацца падчас ранішняй праверкі, калі у камеру зойдуць афіцэры лічыць нас, ці ўсе мы на месцы, ці ніхто не знік. Ось мы нават тады прымусілі, ну так по-добраму удзельнічаць у гэтым жанчыну, якая рэцидывістка, адседзела 14 гадоў, яна казала, колькі год сижу, я такога яшчэ не бачыла, у якую авантюру вы мяне ўцягваеце. Але так, 8 раніцы, праверка, заходзіць афіцэр з канвойнымі, карпусной называўся, бачыць усю гэтую прыгажосць, разумееш, што да чаго, зачыняюцца дзверы. І жыве беларус, гаворыцца. Не, мы потым увесь дзень па калідоры валадаркі цягалі все свае рэчы, пад вечар усю нашу камеру расфарміравалі і раскідалі. Ось, але потым, калі мы уже з дзяўчатамі размаўлялі наконт таго дня волі, ніхто з нас не пашкадаваў, што ўсё ж таки у турме мы такім чынам адзначылі гэтае галоўнае нацыянальнае свята Беларусі. Спадар Павел, а у вас якія ўспаміны вось такія самыя яркія? Прабачце, што я задаю пытанні, вот там, когда мы былі маладыя, там, ну, тым не менш, цікава. Можа быць, у вязніцы там вам канваіры «Жыве Беларусь» гаварылі на дзень волі. Раскажыце. Ну, у вязніцы, дарэчы, у тым жа 2021 годзе я таксама быў на валадарцы, в спецблоку. Мы павіншавалі з сукамернікам карпуснога, які праводзіў праверку з днём волі. Ён грабавым чынам прамаўчаў. Для нас это нічым не абярнулася. Відаць, па ўсім яны займаліся астатнімі палітвязнямі, якія рабілі такія дэманстрацыі. У нас было толькі двое ў камеры. Але самы уражлівы для мяне дзень волі гэта было 24 сакавіка 1996 года. Это якраз пачатак Менскай вясны 96. Калі я, студэнт, разам з некалькімі аднакурснікамі, разам з гурмой студэнтаў, якія жылі ў інтэрнаце, выйшлі на акцыю абарону беларускай незалежнасці, упершыню убачылі тысячы бел-чырвон-белых сцягоў, десяткі тысячаў людзей, там праспект быў перакрыты, ланцугі міліцыі там просто рваліся як ніткі. Это просто, ну, было адчуванне, што вось беларускі народ ідзе. Тут я ўпершыню убачыў, што такое беларускі народ, што такое рух беларусаў, якія падняліся. Мы, ведаеце, маем такую характэрную рысу, мы маўчым, трываем, терпім, але ў той момант, калі падымаемся, нас не разбіць, не спыніць, не стрымаць. І вось гэты дух дня волі, ён застаўся, час ад часу ён мільгаў і на пачатку 2000-х, і ў 2006, і ў 2017, калі былі акцыі недармаедаў так званых, і, канешне, ў 2020 годзе. Ось такі дух волі для нас, беларусаў, ён прынцыпова важны. Зараз павеў ідзе, зараз прайшло 5 гадоў, 5,5 гадоў ужо з часу 2020-го, і думаю, што беларускі народ накапіў у сабе сілы для чарговага рыўка, для того, каб удыхнуць на ўсе грудзі волі. І калі дасць Бог, і складуцца такія геапалітычныя абставіны, думаю, што мы зможам. На дзень волі паглядзім, ці будзе штосьці адметнае ў параўнанні з астатнімі гадамі. Я чакаю, што людзей будзе больш, настрой будзе лепш. Думаю, што ідзем мы ўсё-такі да перамогі. Спадарня Ірына, прагучалі такія цягам праграмы папярэджанні, што мы павінныя быць гатовыя. Ну там гатовіцца Святлана Ціхановская, гатовіцца Віктор Бабарыка. Слухайце, я думаў, это ж пра крамлёўскі, там вежы Крамля, а такі нацыяналюга, божа мой. Я здзіўлены просто. То казаў у інтэрв'ю калісьці даўно, перад 20-м годам, што неважна там незалежнасць, главное культурны код землі, а то ўжо гаворыць, што от Беларусь там не расійская, і мы от незалежнасці гэтак далей. Гатовяцца. Як вы думаеце, все нормально ідзе? А што адбываецца ў дэмакратычных структурах і не ў дэмакратычных структурах? Кожны рыхтуецца па-свойму. І з аднаго боку, і з другога, і з трэцяга. Так, Павел слушна кажа, што трэба рыхтавацца, часы такія неразумелыя, страшныя, непрадказальныя, проста расслабляцца зараз нельга. Вось і ўсё.
Павел, я чуў, што Святлана Ціхановская, о, якая сілішша, от яна пакажа нават генералу Карпенкову Кузькіну маць. Но вы нешта хацелі сказаць, мне падаецца, пра што-то вот нейкую падрыхтаванасць, непадрыхтаванасць. Я яшчэ раз хашу даць вам магчымасць. Штосьці вот вы адзначаеце, ёсць нейкая недасканаласць, нейкая недапрацоўка. Недасканаласць і недапрацоўка, яна, безумоўна, у нас саміх. Для таго, каб браць адказнасць за Беларусь, нам трэба быць камандай. Дзеля гэтага пажадана, як толькі пачынаюцца сур'ёзныя падзеі, спыніць унутраныя спрэчкі, проста ўвесці мараторый на тое, каб прад'яўляць прэтэнзіі адзін аднаму і разумець, што вот цяпер мы павінны дзейнічаць як просто ідэальная каманда знаўцаў. Так, усе ведаюць, усе тут геніі, усе лідары палітычныя. Ну, але ёсць свой талент у кожнага. У Зенона пазнікае этот талент рашуча і катэгарычна казаць праўду, рубіць з пляча, так сказаць. Вось гэта цудоўная здольнасць. У Святланы Ціхановскай мягкая дыпламатыя, разлік дакладны. У Машы Калеснікавай эмоцыі, запал, прыгажосць. То есть, ну, все ёсць. І Павел Латушка з ягонымі здольнасцямі, з ягоным бэкграундам, ён умее размаўляць і з чыноўнікамі, і з дыпламатамі. Усё тут павінна быць уключана ў адну гульню. Беларусы павінны быць суцэльнай камандай. І тут той, хто гэта зразумее, той, хто ўключыцца ў агульны сцэнар, вось ён, мне здаецца, што і будзе на хвалі. Што вы думаеце, спадарыня Ірына, наконт пачутага? Я думаю, што ўсё ж такі дзесьці трэба сябе пераадолеваць, тому што я, напрыклад, скажу шчыра, быў такі перыяд, ну, што і гэта было не так даўно, што я проста ў пэўны час прагортавала беларускія навіны, таму што я стамілася, мне цяжка, я не хачу чытаць, як людзі адзін аднаго абражаюць, як замест таго, каб разважаць над тым, як рухацца далей, што далей рабіць, высвятляюць, хто праў, хто вінават, хто ў 20-м ці 96-м нешта зрабіў ці не зрабіў. Ну, для мяне гэта маральна цяжка. Вось апошнім часам я зноў там уключылася ў беларускую павестку, нешта гляджу, але проста ад таго, што адбываецца ў нашай дэмакратычнай супольнасці, ну, мне час ад часу бывае дрэнна, і я тут шчыра кажу. Хацелось бы нейкага паразумення сярод нас, беларусаў. Ну і што-то вот так вот беларусы ўнутры краіны, да мяне даходзіць такая інфармацыя, таксама лічаць, што это можа все развернуцца нейкім іншым спосабам, што, магчыма, вот эта вот сіла, якая вот сябе праявіць, насамрэч беларусацэнтрычная сіла, яна зараз знаходзіцца дзесьці там вось унутры краіны. Можа такое быць, спадар Павел? Яно так і ёсць. Большасць беларусаў зараз жыве ў Беларусі. І абсалютная большасць беларусаў хоча пераменаў. Той, хто так, ну, як бы актыўна выяўляў здольнасць і прагу да пераменаў, ён апынуўся за межамі. Але беларускі народ нікуды не дзеўся. Вялізная колькасць беларусаў, мільёны беларусаў, якія, в прынцыпе, гатовыя зрабіць свой крок да свабоды, у Беларусі ёсць. Іншая справа, што цяпер яны пакуль не бачаць магчымасцяў гэта зрабіць. Як толькі магчымасць з'явіцца, самая маленькая, ну, паверце, яно падкіпіць практычна адразу. Але для гэтага павінны скласціся ўмовы. Найхутчэй гэта будзе знешні шок, это сапраўды будуць такія змены, якія проста, ну, вымусяць Лукашэнку згубіць галаву. Магчыма, гэта будуць змены ў самой Расіі, якая ўжо трашчыць пад цяжарам войны і гарачай войны ва ўкраіне, холоднай войны з захадам. І калі гэта здарыцца, мы убачым шмат што нечаканае. Бо беларусы, наўрад ці хто з нашых суседзяў гэтак глыбока рые, як мы. Мы кажам адно, думаем другое, маем на ўвазе трэцяе, хочам чацвёртага. Складана разабрацца, але ў вырашальны момант, ну, вось народ часам выходзіць так, што робіць свой выбар адназначна і ясна. І беларусы вот вычэкваюць такога моманту. Яны як партызаны ў засадзе, у лесе, у гушчарах, затканых імглою, зараз пільнуюць, што ж тут будзе пасля Венесуэлы, Ірана, Кубы, на якой чарзе Беларусь. Як сказаў адзін аўтарытэтны вайсковы эксперт, Арці Грын, это рэальны фронтавік, там народны герой Украіны, вот гаварыў пра беларусаў, сказаў, што беларусы праяўляюць сапраўдную народную мудрасць.
от беларусаў недооцэньвалі, а яны ўжо ведаюць, ужо маюць план, калі настане вот гэты момант, пра які мы гаворыць, што трэба рабіць. Шаноўныя госці, дзякую вам за ўдзел у гэтай праграме. Дзякую вам. Дзякуй вам. Чакаю вашых каментароў, а як вы лічыце все-таки, хто сёння самы ўплывовы чалавек у Беларусі, ці якія сілы? Это Лукашенко, ці Лукашенко это ўжо все, медыйны персонаж, вот, ці з Паркінсонам, ці з нейкім трэмарам, што ўжо збіты лётчык, а насамрэч ёсць іншыя сілы, куды больш уплывовыя, чым Лукашенко. Ці лічыце вы Дзень волі галоўным нацыянальным святам Беларусі? Чакаю вашых каментароў і да сустрэчы.